1942 год. Фашисты вядут на расстрэл жыхароў вёскі Зацішша. Чарговыя зверствы з-за сувязі мясцовых жыхароў з партызанамі. Вось-вось прагучаць стрэлы, але гэты бой на сябе прымае звычайны разведчык. Хутка ўжо з'явяцца і партызаны. Зразумела ж, сілы праціўніка значна пераўзыходзілі, але людзей выратавалі. На жаль, вёска так і сыдзе ў нябыт. Мы просто попадаем в машину времени. Как будто бы переносимся. Не видишь ни зрителя, ни машин современных, ничего это не было. Вот есть конкретно вот. Задача поставленная, бежишь и каждый раз сердечко стучит и играет. Не было спакою і ў партызанскім шпіталі, не хапала ні медыкаментаў, ні перавязачнага матэрыяла. Мізэрнымі сіламі урач ды медсестра ажыццяўляліся перавязкі, тут же прямо на земле ладилися операции. Повседневная работа – это тоже часть большой войны. И каждый, кто делал самое маленькое дело, самую маленькую работу, он все равно приближал эту большую победу. Неподалеку командиры распрацоўваюць план боевой операции. Сувязист спрабуе перадать на вялікую землю важную информацию. Партизаны рыхтуются до боя. Тут же люди с 2016-го быццам две реальности сутыкнуліся. Тая военная паўстала перед вачыма Ивана Тарасевича. У пінскім партызанскім злучэнні воеваў 2 гады. Кажа, даводзілася і ў разведку ходить, і удзельнічаць у буйных дыверсіях на чыгунцы. Але кажа, калі патрэбна было б зноў пройти праз гэта дзеля незалежнасці, пошел бы. Приятно, что очень много молодежи. За молодежью будущее. И надо, чтобы не забывали, чтобы помнили историю. Першы партызанскі атрад тут на Івацэвіцкай зямлі з'явіўся ўжо на 112-й дзень войны, калі народ стыхійна узняўся на барацьбу з карнікамі. Хаваншчына стала цэнтрам партызанскага руху. Если работать, так работать, отдыхать, так отдыхать, воевать, так воевать. А если за правое дело, то это еще, конечно, вдвойне воевать. Меморыяльны комплекс партызанскай славы Хаваншчыны з'явіўся на тэрыторыі жытлінскіх лясоў 45 гадоў таму. Менавіта тут у гады вайны дыслацыраваўся штаб партызанскага злучэння, які аб'ядноўваў больш за 13 тысяч партызан. Падпольны абком КПБ, редакция «Зари». Это мероприятие проходит традиционно с 1945 года. Последнее воскресенье мая месяца партизаны, ветераны Великой Отечественной войны традиционно собирали на Житлинской земле, чтобы отметить этот праздник, праздник Победы. Тое, што зрабіў савецкі народ, не перадаш словам подзвіг. Гэтага мала. Людзі здзейснілі сапраўдны цуд усёй краінай. Яны зрабілі неверагоднае. Наша ж місія прасцейшая. Не даць сысці іх подзвігу ў нябыт. Тацяна Болтуць, Александр Воронин, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».